Бобруйск. При слове «Бобруйск» собрание болезненно застонало. І що я можу вам сказати? Вось бачыце, Бобруйск адукаваны горад. І гэта кіпа. Я, як дзяўчынка, насамрэч, не зусім разумею, што ў ёй прикольнага. Але ж які Бобруйск можа быць без бобра? Не сиди, не сиди, не сиди дома. Тут усё, табера дома. Нарэшце мы ў Бобруйску. Вось гэта твар шчаслівага чалавека. Тут нават пахне інакш. Тут вось гэта роднае паветра, родная земля моя, роднае ўсё, вось тут роднае. Бобруйск. А ці было у вас такое, што вы нарадзіліся ў Бобруйску з неадольным жаданнем здымаць тик-ток пра беларускую музыку? У мяне не было, таму я параю вам гурт, які не вяжа ў роце. Хурма. Слухаем. А для таго, каб знайсці сапраўдны бабруйскі андэграунд, мы прыехалі ў Бобруйск. Гурт Би-2. Большие города. Не сиди, не сиди, не сиди дома. Тут усё, табера дома. Вядома. Мы сюды ішлі амаль 20 хвілін, каб паказаць вам адно зусім нетыповае і нетурыстычнае месца. Дзе-небудзь, можа быць, тут хаваецца бабёр, але гэта рэчка Бобруйка. Менавіта ад яе атрымаў сваю назву горад Бобруйск, ці Бобруеск альбо Бобрусик, такія назвы таксама былі. При слове «Бобруйск» собрание болезненно застонало. Все соглашались ехать в Бобруйск хоть сейчас. Бобруйск считался прекрасным высококультурным местом. Але у Бобруйск можна і трэба ехать зараз. Тайм-клуб 1387. Это креативное пространство. Нам уже в этом году будет 7 лет. Начиналось это все как обычное антикафе. Окей, чему 1387? Рили, ты поехала в город и ничего не погуглила про него. Такие человек. 1387 год. Это считается первым упоминанием города Бобруйска в летописях ВКЛ. Нас подарили. Это было дарственное. Так, ну что это у нас за мужчина такие импозантные? Это Ефраим Севела, это советский режиссер, писатель, и он родом из Бобруйска. Очень советую, потрясающая книга «Легенды инвалидной улицы». Чтобы узнать про бобруйских и белорусских евреев, очень советую прочитать. Таков был город, в котором я родился. И была в этом городе улица под названием Инвалидная. Теперь она переименована в честь Фридриха Энгельса, основателя научного коммунизма. А теперь мне треба заземлиться. Бобруйск лічыўся горадам 40 сінагог. Зараз гэта горад адной сінагогі, і вось мы тут. Гэтаму будынку больш за 150 гадоў. Ён быў якраз створаны як гімназія для яўрэйскіх рэлігійных хлопчыкаў. Прайшоў час, і зараз гэта дзеючая сінагога з залам мужчынскага малення і жаночага. Зараз мы паглядзім. Бобруйская сінагога – гэта не класічная сінагога. У класічнай сінагозе павінен быць першы паверх, дзе адбываюцца набажэнствы, якіх удзельнічаюць мужчыны. Пры тым, што на плячах у жанатых мужчын павінен быць вось такі таліт. На другім паверсе ці на балконе адбываецца жаночае набажэнства. І жанчыны могуць глядзець на мужчынаў, заадно глядзець, хто жанаты, хто не жанаты. Мужчынам забаронена глядзець на жанчын.
Я ледзь не забыўся на галоўны атрыбут яўрэйскіх мужчын, і гэта кіпа. Большасць людзей, якія прыходзяць, памаліліся, потым выйшлі з сінагогі і знялі кіпу. Але ёсць тыя, хто не здымаюць. Сколькі іх у Бабруйску, Михаил? 1% людей еврейской национальности, хотя ранее было здесь больше за полову евреев. Даже в шутках ходила, в Бобруйску 50% евреев, а остальные еврейки. Что касается головного убора, головной убор это не заповедь, это традиция. И почему габреи носят головной убор? Чтобы отчувать, что над ним есть Всевышний. По моим доглядам, буквально несколько людей ходят в кипе. Это я, наш раввин, громадянин Израиля, его дети, мой товарищ один и еще пару человек. Они тоже ходят в кипе. Больше я не бачу. Это традиция. Гэта плошча Леніна, вон Ленін, вон выканкам, там фонтан, тыпу плошчы, все справы. Но это далёка не самае цікавае, што ёсць у Бабруйску. Вось гэту паркоўку мы называлі просто квадрат. Там вось на турніках я ляснуўся аднойчы дакладна. О, тут павінна быць дрэва, на якое я лазіў, дзе яно? Это дом творчасці. Я туды хадзіў на домбры граць. Я цэлы год граў на домбры. Вітаю вас, абсолютно незнаёмыя мне барыста ў горадзе Бабруйску. Скажите, калі ласка, ці можаце вы зрабіць мне каву на раслінным малацэ з цынамонай і гарбату зелёную з цытрынай для майго сябра, будь ласка? Да, конечно, одну хвилиночку. Вось бачыце, Бабруйск, адукаваны горад, тут нават барысты па-беларуску размаўляюць. Не сядзі дома, тут усё, табера дома. Ну, что за пригожость за нашими спинами? Это дом купчихи Кацнельсон. Ему уже больше 100 лет. Очень прикольное здание. Она была, купчиха. И увидела этот дом в Прибалтике. И привезла его просто по частям. Привезла и поставила здесь. Потому что она влюбилась в него просто невероятно. Теперь у нас есть такой прекрасный домик. А я из Прибалтики привезла магнитик. Але ж які Бабруйск можа быць без бабра? Знаёмцеся, Бабёр Самуілавіч, цэнтральны персанаж гэтага горада. Ён прыносіць дабрабыт і жыхарам, і турыстам, якія ведаюць самае простае правіла. Трэба пацерці ланцужок, трэба пацерці пярсцёнак, а можна заадно і ўсю лапку. Ну і на ўсялякі выпадак мы не ведаем навошта, але ўсё роўна трэба пацерці ягоны нос. Галоўнае, не церці зубы, бо можа і укусить. Ну, знакомься, это Бобруйский костел непорочного зачатия Девы Марии. Это жарт. Нет, смотри, это костел. И это не жарт. Нет, это католический костел. Здесь был шпиль высокий, красивый, который просто снесли и приклеили к костелу пятиэтажную коробку. Поэтому спереди он выглядит как обычное административное здание, а заходишь во дворик, и тут готический костел. Так, а внутри вось гэтага будынка там таксама костел? Да, это центральный вход. Я не шутила, это центральный вход в костел. Очень много думали, что с этим делать. Может быть, да, как-то есть возможность осторожно убрать эту коробку, все вот эти вот штуки. Но на самом деле это правда уникально, это фишка нашего города. И почему бы не оставить это так? Гэта зусім не тыповая забудова для Бабруйску, гэта больш уласцівая Піцеру, але будзем лічыць, што гэта такі невялікі Піцер у сэрцы Бабруйска. Двор-калодзеж. Вось ён так ідзе па коле. Называецца ён Порт-Артур. І па адной з версій Порт-Артур гэта якраз такі горад, які быў вядомым падчас руска-японскай вайны. А другая версія, што якраз такі тут змяшчаўся прытон, які трымаў нейкі Артур. Не ўсе парадныя ў гэтым доме-калодзежы адчыненыя, таму калі кажуць дзверы зачыненыя, замкнёныя, мы паспрабуем праз вакно. Мы знаходзімся ў пажарным завулку. Гэта месца дзеючай пажарнай часткі. Пажарны завулак гэта не проста назва мясцовая, гэта вось пажарны завулак 10, якраз тапонім месца, дзе знаходзіцца гэта пажарная частка. Калісьці на другім паверсе тут быў тэатр, дзе гралі і таксама самі пажарныя.
Часам здаралася, што ім трэба было выязджаць на месца здарэння ці пажараў. Добра, калі ў гэты момант гралі самі сябе. Той самы рэдкі экспанат, аўтамат з газіроўкай і без. Зараз паглядзім, на што мне тут хопіць. Ну так, у меня есть рубель. Так, что у нас есть? Дюшес, апельсин, мохито, тархун. Я хочу тархун сегодня. Чик. Что нам треба? Давайте так, 4. Все. Вуаля. Узяв тархун і пайшоў гуляць далей. Слухайце, ну я помню, што тархунат мусіць быць зялёным, але у нас белы. Напэўна, скончыўся сіроп, засталася одна газіроўка. І так сойдет. Это бывшая водонапорная башня годов 50-х. Лет 30 она проработала как башня, потом ее забросили. В нулевых выкупил частник и сделал там прикольный ресторан и облагораживает район вокруг башни. Очень красивое место, потрясающий вид сверху. Через дорогу очень прикольный домик. Это дом бывшего архитектора, такой в очень немецком стиле. Раньше вся вот эта вот стенка, она была в плюще, но почему-то решили, что плющ это некрасиво и неаккуратно, и его срезали. Но природа, красота, это все равно сильнее, и плющ начал потихонечку отрастать обратно. Плюш, конечно, зрезать можно, але ён все-таки живе плюш, прыгажосць яе не супыніць. Это правда. Моц. Дзея я каля Бабруйскай крэпасці. Чым яна так знакамітая? Сіськай. А калі сур'ёзна, то гэта вялізная Бабруйская крэпасць, якая была заснаваная ў 1810 годзе. І дзеля таго, каб яе застроіць, яна на хвіліначку 120 гектараў. Прыйшлося зруйнаваць сам горад, разабраць яго па кірпічыкам, каб хапіла на гэтую вось вялізную прастору. Зашибісь, я ў белых кросах. Ці патрэбна мне ў гэтую крэпасць? Мяне яна зусім не ўражвае. Я, як дзяўчынка, насамрэч, не зусім разумею, што ў ёй прыкольнага. 1810 года. Так, гэта была галоўная абарончая лінія расійскай імперыі. Мне гэта не так, як вось цікава, але дзеля вас я палезу туды. Бабруйская крэпасць славутая і слаўная тым, што выстаяла на вайне 1812 года. І зараз па гэтай шыльдзе мы бачым, што яна гісторыка-культурная каштоўнасць Беларусі. Не так шмат людзей пра яе ведаюць, а пра легендарнасць дык і пагатоў. І што я магу вам сказаць? Брудна, даражэнькія мае. Не падрыхтаваліся бабруйчане да майго прыезду. Вось уявіце, гэтую крэпасць пабудавалі ў 1810 годзе. Умелі будаваць. Што я магу сказаць? Жахліва. Гэта не мой фармат. Ну што, як табе крэпасць? Ты это спецыяльна? Што? Ты спецыяльна мяне туды засунуў? Паглядзі на мае белыя кросы. Гэта насамрэч не сапраўдныя. Гэта не сапраўдны лагер, гэта дэкарацыя да фільма «Урокі персідскай», які здымаўся вось якраз тут і нават выстаўляўся ў Канах. Выглядае ўсё даволі так праўдападобна. І калі Бабруйск багаты на такія крэпасці, на такія гістарычныя будынкі, то грэх сюды было б не прыехаць і не зняць які-небудзь такі гістарычны фільм. Блін, Ліза, я зразумеў, походу табе не вельмі спадабалася крэпасць, але ёсць такая штука, вось якая павінна табе спадабацца, павер мне. Давай, не падвядзі мяне на гэты раз. Is anybody here? Чаму кожны раз я? Пражыў у Бабруйску ўжо крыху больш за 20 гадоў. Я
Ніколі не ведаў пра гэта месца, і, магчыма, не проста так. Магчыма, у гэтым быў сэнс не ведаць пра яго. Але вось Беларусь, мы адкрываем новыя гарызонты і спрабуем забіць мікітаў. Тут паўсюль закрыта. Эй-йо! Эй-йо-йо-йо! Гэта не лакацыя для здымак хорар-фільма ці адмыслова студыя, пабудаваная для Мікіты Белевіча пад Бабруйскам, каб ён мог здымаць годна мюзік у такім гуку. Гэта бункер, закінуты бункер Руно. Па-мойму, гэта было неяк звязана з авіяцыяй, насколькі я разумею, лесвіца. Я туды не полезу. Ладно, я паспрабую. Я вось падняўся на одну прыступку і адразу падумаў, а назад? Калі гэта відэа выйшла, і калі я зараз не ў чорна-белым фільтры з чорнай стужкай вось тут, то я слез нармальна. Або я памёр у бункеры і патрапіў у рай, або гэта чароўная бабруйская прырода. Это... Я такога ніколі не бачыў. Ну што? Ну як Бабруйск же, Бабруйск. Ну, огонь, огонь. Подставіў ты мяне, канешне, канкрэтна з гэтымі катакомбамі, кросам маім трындзец, але мне спадабалася крама 1387. І за гэта, вось за гэтую арт-прастору я прабачу, так і быць, табе гэтую крэпасць і свінню, якую ты мне падлажыў. Слухай, ну, кросы кросамі, іх можна будзе адмыць, а ўражанне ад бабруйскай крэпасці, гэта ж на ўсім жыццю. Так. Мікіта. Я згодна. Гэта як татухі, яны на ўсё жыццё. Здымаю сваю кіпу, ставлю бузьку, подписывайся на канал, і вы рабіце тое ж самае. І напішыце, колькі баброў вы заўважылі ў нашым выпуску, а лепей яшчэ напішыце, якіх баброў галоўных бабруйскіх мы не заўважылі.